Дзякуй вялікі, дзякуй усім удзельнікам. І мы плаўна пераходзім да нашага кірмаша ідэяў. Але перш чым даць слова настаўнікам, я б хацела даць слова Дануце Стэрні, якая проста распавядзе крышачку, хвіліначку за 10 пра тое, якія ў яе будуць майстар-класы, каб вы зразумелі, каб вы маглі зрабіць асэнсаваны выбар. Przede wszystkim chciałam strasznie gorąco Państwa powitać. Raz. Вітаю сердечно всіх. Пані Данута вітає так само. Już 10 lat mojej znajomości z Białorusią, ale nie tylko, gdyż moje korzenie sięgają też Białorusi, mianowicie moi dziadkowie pochodzą z Wołkowyska, więc czuję się tak jak wy. Пані Данута каже, що 10 років назад познайомилася з Білоруссю, і тут на Білорусі вона має корені. Тут її дядуля походить з Волковыску, це город Гродненської області, тому вона така сама, як ми, білоруси, тут. Chciałam powiedzieć, że faktycznie myśmy może przynieśli aktywną acjenkę do was, ale wy zrobiliście ją swoją własną, więc to nie jest nasza zasługa. Пані Данута говорить про те, що хоч яны, значить, польський бок принес активну оцінку у Білорусь, але то, як ця оцінка приміняється тут, це заслуга білоруських наставників, це вельми добре. Zresztą do Polski ona przyszła z Anglii i ze Stanów, więc też nie jest nasza. Тому що у Польщу так само оцінка прийшла з Великобританії, з США, тому так само не власна польська знаходка. Ja bardzo dużo czytam takich artykułów edukacyjnych, światowych i tam jest naprawdę temat główny, to jest aktywna оцінка. Да, тепер много пишуть про активну оцінку во всім світі. Także myślę, że jesteśmy na przodzie edukacji światowej. Так що ми напереді всієї едукації всесвітньої. Jak myślałam o tym, żeby tutaj przyjechać, to chciałam Państwu przedstawić coś, co mnie teraz bardzo interesuje i myślę, że może być Państwu też pomocne. Пані Данута сьогодні хоче розказати про те, що її найбільш цікавить, і те, що буде корисно для білоруських наставників. Szczególnie teraz, jak wysłuchałam tutaj mówców, to okazało się, że właściwie tym samym się teraz zajmujemy. To samo jest dla nas ważne. Супрацовники говорили якраз про актуальні проблеми, які є у едукації. Chodzi o współpracę nauczycieli. Да, це питання супрацовництва наставників. Ale wokół jakości nauczania. Вокруг якості навчання, це супрацовництво. Jak poznałam moją panią tłumaczkę, to ona zapytała mnie, co zrobić, żeby nauczyciele chcieli się doskonalić. Перше питання, яке задав тлумач, це я перекладчик, це як зробити так, щоб наставники захотіли вчити, стали охотними. Oczywiście nie mówimy o państwu, bo państwo chcą się doskonalić, tylko mówimy o po prostu innych nauczycielach. Ми говоримо не про тих, хто тут, бо тут всі активні і всі лідери, а говоримо про звичайну школу, де не всі такі активні, як тут. To jest ten sam problem w Polsce. У Польщі такі самі школи і такі самі проблеми. I okazało się u nas również, że takie warsztaty, konferencje czy próby doskonalenia, które są narzucane z góry, nie są efektywne. І так оказалося, що ці курси повищення кваліфікації, різні майстер-класи, які йдуть зверху, керівництва, вони не з'являються такими ефективними, не дають такої користі. Część osób oczywiście korzysta i coś robi, ale to nie jest wysiłek, nie jest adekwatny. Частка, звісно, активно використовує ці ідеї, які йдуть зверху, але вельми невеликий процент. I wtedy pomyśleliśmy o czymś, co jest nowe i mamy nadzieję, że u nas będzie pracowało i na ten temat chciałam potem z Państwem mieć warsztaty, że może Państwu też się to spodoba. Тому ми вирішили знайти щось нове,
такое, которое бы помогало большасці удасканальваць сваё навучанне, пра што пані Данута будзе размаўляць на майстар-класе. My dopiero z tym zaczynamy w Polsce, więc dużego doświadczenia nie mamy. Ну, гэта толькі такія першыя спробы ў Польшы, таму таксама вялікага досведу ў гэтай галіне няма. My to nazywamy rozmowy o nauczaniu. Гэта называецца размовы пра навучанне. Czyli chcemy przenieść doskonalenie nauczycieli do szkoły. Nie na konferencję, tylko do danej szkoły. Мы хочам, каб настаўнікі ездзілі не на курсы павышэння кваліфікацыі кудысьці, а каб яны ўдасканальваліся ў межах сваёй школы. I chcemy to zorganizować w ten sposób, że nauczyciel chętny do przeprowadzenia takiej rozmowy zaprasza chętnych nauczycieli. Chętnych, 3 razy podkreślić, chętnych. Гэта палягае на тым, што вядучы лідар у сваёй школе запрашае на сустрэчу тых настаўнікаў, якія хочуць і хочуць. Толькі ахвочыя настаўнікі. Wcześniej daje im krótki artykuł do przeczytania. Спачатку перад гэтай сустрэчай размовы пра навучанне даецца каротенькі артыкул на адпаведную тэму. Do każdego takiego artykułu my przygotowujemy scenariusz rozmowy. Да кожных такіх размоў ёсць адпаведны сцэнар правядзення. I nauczyciele spotykają się najwyżej na 1,5 godziny, nie dłużej. Настаўнікі сустракаюцца ў межах адной школы максімум на 1,5 гадзіны, не больш. Jeden z nauczycieli prowadzi to spotkanie, ale on nie jest za nie odpowiedzialny. To nie jest warsztat. Настаўнік адзін з школы, ён праводзіць гэтую сустрэчу, але не нясе персанальную адказнасць за гэту сустрэчу, за вынікі яе. I cała rozmowa właściwie koncentruje się na tym, co jest możliwe w naszej szkole. Сутнасць усёй размовы палягае на тым, што будзе добрым, якія вынікі добрыя мы можам вынесці для нашай школы, для нашых вучняў. Myśmy opracowali 18 takich scenariuszy i artykułów. Ёсць ужо 18 гатовых сцэнарыяў, гатовых і артыкулаў да гэтых сустрэч. Ja Państwa zapraszam na 2. Jeden będzie dzisiaj, jak wpływać na motywację uczniów. Тут будзе паказана 2 такіх сцэнарыя разыграны, да, майстар-класы. Першы гэта як уплываць на матывацыю вучняў. To nie jest jak motywować uczniów, tylko jak wpływać na motywację. To jest różnica. Да, гэта не з'яўляецца пытаннем, як матываваць вучняў, а як уплываць на матывацыю вучняў. A jutro będzie na temat tego, jak pozyskiwać od uczniów informacje, gdzie oni są w procesie uczenia się. А раніцай заўтра будзе тэма, як атрымліваць зваротную сувязь ад вучняў. A propos tego drugiego tematu, to chciałam powiedzieć, że to jest temat, który w Polsce, w aktywnej Acjence właściwie praktycznie nie istnieje. Калі гаварыць пра зваротную сувязь, то з гэтым ёсць праблемы ў актыўнай ацэнцы. Гэты спосаб мала ўжываецца. Bo nauczyciel ma program nauczania i strasznie się spieszy. Таму што ў нас ёсць праграма і трэба хуценька ўсё паспець зрабіць. I on wie, że powinni wszyscy za nim nadążać. Таму ён ведае, што ён бяжыць і ўсе за ім павінны бегчы адначасова. Więc robi coś takiego. Rozumiecie? I się odwraca, bo nie chce widzieć, że nie rozumieją. Пані Данута ўсё ўжо сказала, настаўнік пытае, што зразумела, ўсё, пайшлі далей. I teraz chcemy dać w tym artykule chcemy dać takie możliwości, jak pozyskiwać tę informację od uczniów, gdzie oni są. Таму будзе гаворка весціся пра тое, як атрымаць хуценька інфармацыю зваротную ад вучня, дзе ён знаходзіцца, што ён зразумеў. To, co mówi Hati, o którym mówiła Tamara, to jest pójście jeszcze dalej. Wykorzystanie tej informacji do planowania nauczania.
Ну, tutaj pójdzie гаворка не проста пра веданне спосабаў, а пра выкарыстанне гэтай інфармацыі ў сваім навучанні. To jest oczywiście bardzo trudne, bo jak mamy na przykład 30-osobową klasę, połowa rozumie, połowa nie rozumie i co my mamy zrobić, nie? Да, гэта вельмі цяжка, калі палова разумее, палова не разумее, палова не ведае, разумее ці не разумее, это цяжка. Ale przede wszystkim trzeba wiedzieć, kto rozumie, a kto nie rozumie. Ну, але трэба ж нам ведаць, хто разумее, хто не разумее. To są tylko dwa tematy, ale my możemy wam wysłać i możecie korzystać z tego, ale ja mam z innych tematów, ale mam nadzieję, że wy też na przykład będziecie z nami współpracować i projektować takie rozmowy o nauczaniu, łącznie ze scenariuszami. Пані Данута, запрашаю всіх таксама да супрацы ў гэтым кірунку. Ёсць гатовыя сцэнарыі, которые могуць быць высланы вам, але таксама вы можаце і власне ствараць сцэнарыі. Przede wszystkim, jeśli ktoś, ja nie wiem, czy nie rozgadniałam z tego z Tamarą, ale bo 3 z nich są przetłumaczone. Są jeszcze przetłumaczone ramy myślenia pani Karol Dweck. Ужо перакладзена на беларускую мову 3 такія сцэнарыі. Тут будзе 2 прадстаўлены, але яшчэ адзін ёсць рамкі мыслення. I jeżeli będziecie chcieli, to nie wiem, trzeba się zorientować, żeby wam wysłać to po prostu mailowo. Ну так, все матэрыялы будуць высланы. І толькі і тыя, которые прагучаць, і тыя, которые не прагучалі. I jeszcze tylko chciałam powiedzieć, że z takich rzeczy, o których na przykład Mikołaj mówił, to mówił o tym, że o pytaniach. My mamy teraz też taką rozmowę, jak zadawać pytania i w jaki sposób docierać z tymi pytaniami do wszystkich uczniów, nie tylko do części. Ну, цяпер таксама актуальная праблема, гэта задаванне пытанняў, і як такое пытанне задаць, каб яно датычыла кожнага вучня, дайшло до кожнага вучня. Jeszcze jeden z tematów, które może 2, o których chciałam powiedzieć. Jeden to jest, jak rozmawiać z rodzicami, aby to było dobre spotkanie. Ну, яшчэ одна такая важная тэма, пра которую пані Данута хацела б сказаць. Гэта тэма, як размаўляць з бацькамі нашых вучняў, каб гэта все добра скончылася. I zobaczcie, w momencie, kiedy my rozmawiamy w gronie nauczycielskim na ten temat, to mamy tych samych rodziców. Czyli łatwiej jest to zaprojektować, niż mówić abstrakcyjnie o rodzicach. Калі мы гаворым пра навучанне ў межах сваёй школы, з настаўнікамі сваёй школы, то фактычна мы гаворым з бацькамі, таму што кожны з іх мае сваіх дзяцей, і гэта вельмі карысна, таму што гаварыць абстрактна ўжо будзе менш карысці ад гэтага. I ostatni temat, o którym chciałam powiedzieć, to jest taki, jak pozyskiwać informacje, co już uczniowie na dany temat wiedzą. Ну і будзе тэма пра тое, як атрымліваць зваротную сувязь ад вучняў. To też jest mało obecne w nauczaniu. My mamy temat nowy i zaczynamy w tym miejscu, bo tutaj uważamy, że powinniśmy zacząć. Да, у нас ёсць новая тэма, і мы пачынаем з гэтай тэмы, потому што лічым, што все тое, пра што мы расказалі, ўжо все ведаюць. A przecież uczniowie już wiele wiedzą na dany temat i można wykorzystać tę ich wiedzę i zacząć w tym miejscu, gdzie będzie to znacznie korzystniejsze. I też mamy taką rozmowę na ten temat. Ну так, мы павінны абапірацца на тыя веды, которые ўжо вучні павінны мець, і з таго месца нам будзе прасцей вытлумачыць гэту тэму. Więc tak, zapraszam Państwa na jeden z tych dwóch spotkań, które będziemy mieli tutaj na EduCampie, ale oprócz tego zapraszam Państwa do współpracy, do wykorzystania artykułów, napisania scenariusza. Może my przetłumaczymy to na polski i skorzystamy, a my będziemy się dzielić również tym, co mamy. Пані Данута, запрашаю ўсіх на майстар-класы, которые яна будзе праводзіць, а таксама раіць супрацоўнічаць Беларусі і Польшчы, каб пісаць разам сцэнарыі. Калі гэта будуць беларускія сцэнарыі, яны будуць патлумачаны, перакладзеныя на польскую мову, і польскія настаўнікі таксама з радасцю будуць імі My mamy карыстацца. chyba materiał na temat tych rozmów o nauczaniu dla wszystkich, prawda? Tak. Także możemy to rozdać później, za chwilę, przy wyjściu będziemy dawać. Вось Dziękuję. гэтая ідэя пра размовы о навучанню в кожнай школе, ёсць такі ўступны артыкул, які раздрукаваны для ўсіх, і вы атрымаеце яго. Dziękuję bardzo. Дзякуй вялікі. Так, Женя хочет что-то сказать? Нет? Да? И
зараз, побачыце, мы ідзем нормально, так? Самая галоўная частка нашага эдкэмпу – гэта кірмаш ідэй. Я уже сказала, што заявілася больш за 81 чалавек заявіў жаданне правесці майстар-клас ці прэзентацыю. Частка будзе з іх на постэрнай сесіі. Я баюся, што я магу памыліцца, калі кагосьці не назову, то мы хутенька зараз пройдемся по тому спису, які вы указали на уваходе, хто хоча майстар-клас, хто прэзентацыю, так? І потым, калі я кагосьці не назову, то у нас же не канферэнцыя, можа хто-небудзь зараз ідэя ў яго з'явілася, так? Кожны зараз будзе мець 1 хвіліну, 60 секунд для того, каб сваю ідэю, прадставіць, так? Потым гэтыя лісты будуць вывешаны, это я для тых, хто першы год у нас на эдкэмпе кажу, вывешаны там, дзе ў нас кававы перапынак, дзяўчаты вам раздадуць стикеры, і кожны можа прагаласаваць. Я не ведаю, колькі там, можа, 2-3, не знаю, там не я рыхтавала гэтыя стикеры. Кожны можа прагаласаваць за тыя майстар-класы, куды б ён хацеў пайсці. І тыя майстар-класы альбо прэзентацыі, якія набяруць большую частку галасоў, іх, здаецца, 15 мы можам правесці, там 14 можа. І яны, якія займуць гэтыя месцы, яны атрымаюць па 45 хвілінаў і лакацыю. У нас ёсць 5 залаў, яны будуць праходзіць адначасова. Усе тыя, хто не праводзіць майстар-класы, тыя працуюць правіла 2 ног, можете перамяшчацца паміж лакацыямі. Зразумела, так? Пачынаем. Кацярына Заяц. Ёсць? Да. Прэзентацыя, мабільны тэлефон на уроку, воўк у авечай скуры ці эфектыўны сродак удасканалення вучэбна-планавальнай кампетэнцыі навучэнца. Да, калі ласка. Да, а падрыхтавацца Алена Грынчык. Так. Помните ли вы, как в свои школьные годы всем нам нравилось играть во дворе с друзьями, либо на переменках, а не запоминать какую-то длинную информацию и читать учебники? На самом деле сейчас с нашими ребятами ничего не изменилось. Им по-прежнему нравится играть, им нравится общаться, а не читать какие-то длинные тексты, запоминать огромные фразы, которые они не понимают, для чего им в последующем нужно будет воспроизводить. Единственное отличие нас от наших современных учащихся в том, что дети играют, больше времени проводят в телефонах и в каких-то гаджетах. И на своей презентации я покажу, как мне удается укращать мобильный телефон, как я его превращаю из средства общения в средство обучения. И учащиеся на моих уроках, то есть мобильный телефон помогает мне сделать обучение личностно ориентированным, урок интересным и важным и значимым для каждого учащегося. Спасибо. 2 микрофоны. Алена Грынчык, так. Алена Грынчык, прэзентацыя пра соцыякультурную кампетэнцыю як фарміраванне на уроках замежнай у прыватнасці нямецкай мовы. Возьмите, калі ласка. Ой. Добрый день, паважаныя калегі. Выкладаю нямецкую мову, але па-першай спецыяльнасці настаўніца беларускай мовы. І апошні час ўсё часцей звяртаюся, больш пачала размаўляць на беларускай мове, а цяпер да тэмы. Значит, одной из компетенций, якую мы формируем на занятках замежной мовы, это социокультурная компетенция. Что это такое? Это знаёмство с традыцыямі культуры той краіны, якую мы вывучаем, але і таксама з тым, як прадставіць культуру сваёй краіны. І менавіта гэтай часткай я больш займаюся. Значит, як гэта зрабіць цікава, вы можете пазнаёміцца, калі наведаеце мою прэзентацыю. Не на такі час я разлічвала, не на 45 хвілін, крыху меней, але тым не меней мы гэта робім больш апіраючыся на тэхналогію крытычнага мыслення і на візуалізацыю. Усім вялікі дзякуй, чакаю.
Татьяна Размыслович, визуальное искусство для безразличных школьников. Подрихтоваться Олеся Королик. Ведаеце, я прошу аплодисменты. Таня, а вы не ведаеце за что? Потому что Таня 2 апошніх ночи перекладала презентации Роса. И не только она. После прошлого года успеха презентации Инстаграм на занятиях я решила взять более глубокую тему – визуальное искусство на занятиях. Я расскажу и покажу, почему важно внедрять искусство на уроки географии, истории, английского. Приходите, порисуем. Дякую. Олеся Королик. Подрыхтоваться Александр Степуленок. Олеся Королик, ну вы, может, сами скажете про что. Да, калі ласка, да. І усім добрый дзень, я приехала з Маладзечна. У мяне увогуле 3 прэзентацыі, адна постэрная, 2 такія невялічкія. Першае, это мы у Маладзечна ладзім моладзевыя праекты сумесна з Erasmus+. Недавно арганізавалі арганізацыю World of Youth. Каму будзе цікава, прыходзьце, раскажу, што гэта. А другая прэзентацыя, як мы супрацоўнічаем з выкладчыкамі гісторыі Беларусі і беларускай мовы і праводзім гульні з навучэнцамі. Дзякуй. Александр Степуленок. Презентация, вы сами скажете, какая, а подрыхтоваться Наталья Гребень. Здравствуйте, меня зовут Александр Степуленок, я из будущего, и у меня для вас хорошие новости. Сегодня здесь я представляю собственную инициативу «Городское научное общество» на базе Дворца детей и молодежи и исследовательскую краудсорсинговую площадку Geekstarter. И наш первый сетевой проект «Вела в Беларусь». Это распрацоўка онлайн-курса белорусской мовы на платформе Duolingo. Дякую, запрошую. Ага, так, дайте. Минск. Так. Дякую, Александр. Наталья Гребень есть? Это, она еще не пришла. Ага. Тамара Храповицкая. Мастер-класс «Урок обобщения по истории древнего мира» в 5 классе. Этот загадочный древний мир. Подрыхтоваться Тамара Качкан. Шановні колеги, тут ви трохи помилка, тому може, що я переробила, і тема моя трошки інша. Мы выправляем. У нас не конференция, дозволено Так, все. я Тамара Храповицкая, наставница истории средней школы номер 4 города Поставы. И хочу, в принципе, выступить с презентацией, познайомиться в опытом организации доследчої праці в учнів у межах школьного наукового товариства. Я расскажу, як ми ставимо проблему, працюємо над этой проблемой, збираємо, систематизуємо материал, оформляем выніки. А особенно я хочу поделиться опытом праці з електронною базою дадених сайта Яд Вашем, тому що проходила навчання на семінари Яд Вашем у Єрусалимі, а 2 тижні назад вернулася з семінара, який проводився на базі меморіалу Бухенвальд, де нас навчили працювати з електронним архівом Арользен. Там знаходяться документи вельми шмат, які тичаться воєннополонних, в'язнів концлагерів, остарбайтерів. І я думаю, це буде цікаво як наставникам історії і краєзнавцям, так і всім неабиякавим до історії нашої країни людям. На прикладі особного чоловіка я покажу, як ми довідалися про його лёс, про який не ведали його свояки з 44-го года, коли його арештували нацисти. Дякую за увагу. Дякую великі. Тамара, докладніце свою тему, мы запишем яе как докладно. Тамара Качкан, прочитайте, який ваш майстер-класс, а подрыхтоваться Валентина Ляўчук. И коли что,
Можете менять. Прывітанне калегі. Мяне зовут Тамара Качкан, і я настаўнік у першую чаргу літаратуры. На уроках літаратуры могуць адбывацца два або. Або засваенне вучнямі інфармацыі пра літаратуру, або спасціжэнне літаратуры. Калі вы прыхільнікі другога або, я запрашаю вас да сябе на майстар-клас прыёмы візуалізацыі вучэбнага матэрыялу, або як пазбегнуць эфекту скразняку. Што мы будзем рабіць? Мы будзем рабіць кросэнсы, гексы і постэрныя прэзентацыі, рыхтаваць да іх інструментарый. Чакаю вас. Дзякую. Дякую. Это, значит, это была Валентина Ляўчук, не? Да, вы Валентина Ляўчук, калі ласка, ваш майстар-класс почитайте, ці правильно тут написано, и подрыхтоваться Анатолий Гигола, или Гигола, не знаю. Валентина Левчук, Барановичи, гимназия номер 1. Ролевая игра для формирования коммуникативной компетенции на уроках английского языка, но не только. Играть любим. Играть любим. Любим. Приходите, будем играть в ролевую игру. Так. Анатоль, калі ласка, только скажите правильно, як ваша, каб мы не помылялись. Не помылились. Да, потому что я так и так сказала. Да, Анатолий Гиголов, вторая школа, глубокая. Итак, уважаемые друзья, сегодня было сказано действительно, что наша современная молодежь, она идет по течению, у них нет лидерских качеств. Поэтому у нас уже 5-й год подряд существует такая система школьного соуправления. У каждого вроде бы, скажете, есть. Но чем она отличается от нашей? Она идет снизу. Спикера выбираем сами, комитеты работают сами. Мы, как учителя, только направляем. Решение, которое принимается на уровне спикера нашей школы, это на данный момент ученица 9 класса, оно обязательно для выполнения всех. Вот такой вот у нас интересный проект, так что, если заинтересуется, расскажу поподробнее. Спасибо. Дякую вялікі. Алена Лимонтович, Юрий Сенкевич, подрыхтоваться Наталья Прокопович. У Алены Лимонтович и Юрия территория толерантности, актуализация инклюзивных процессов в установах. Добрый день, шановное господарство. Мы з Юры зараз зададим вам 5 пытанняў. Калі адказ на гэтае пытанне будзе станоўчым, мы запрашаем вас падняць руку. Шановныя, ці даводзілася вам у жыцці сустракацца з чалавекам, які мае цяжкасці ўзроку? Ці даводзілася вам памагаць чалавеку, які мае цяжкасці з рухам, падняцца па прыступках або зайсці ў грамадзянскі транспарт? Дякуем. Ці даводзілася вам наліваць закрытымі вачмі з графіна вады ў шклянку? Цяжка. А ці ведаеце вы, калі на ўсёй планеце адзначаецца адзіны дзень распаўсюджвання інфармацыі аб праблеме аўтызму? Дякуем. А ці ведаеце вы, хто такія сонечныя дзеці? Больш рук. Мы з Алінай бачым, што вам блізкія такія тэмы, як інклюзія і цярпімасць, таму запрашаем вас на наш майстар-клас «Тэрыторыя талерантнасці». Дякую вялікі. Наталья Прокопович. Ці такі ваш майстар-клас? Так. Падыміце, калі ласка, рукі тыя, хто вывучаў англійскую мову ў школе. А цяпер падыміце тыя, хто можа размаўляць свабодна. А хто не настаўнікі замежнай мовы могуць размаўляць свабодна, не настаўнікі замежнай мовы. Я хочу сёння падзяліцца, расказаць вам пра такую істоту міфалагічную, мнемазіну або мнемасіну, якая памагае запомніць. Я падзялюся мнеманічнымі тэхнікамі, якія вельмі дапамагаюць вывучаць мову на добрым узроўні. Прыходзіце. Дякую вялікі. Алена Мельченко, лагерь навыки 21 века, подрыхтоваться Светлана Пузиновская и компания, так? Да, здравствуйте еще раз, друзья. Конечно, мне очень всегда хочется рассказывать про нашу программу «Учитель для Беларуси», но я решила сделать свой мастер-класс про что-то более практичное, что каждый из вас мог бы использовать в своей работе.
и подумала, что же такого есть в нашем опыте. Ну вот, часть нашей программы — это летний интенсив. Это 4 недели такой прокачки активной для учителей. И последние недели из этих 4 недель — это школьный лагерь. Это лагерь, для которого мы выбрали только тему. Темой стала навыки 21 века. Все остальное делали наши участники. То есть сами учителя определяли тему и цель лагеря, сами учителя вели набор детей, сами делали программу «Дизайн дня», закупали все необходимое, рассчитывали питание и так далее. Мы в этом лишь помогали. И вот мы сможем с вами на моей секции поговорить, на моем мастер-классе, поговорить о том, как делать лагерь с нуля, самому лагерь, в котором есть очень много выбора у детей, где ребенок действительно в центре внимания и где есть много свободы, творчества и любви. Приходите. Дякую великий. Светлана Позуновская, Ольга Щаснович и Светлана Здаранкова, коли ласка, а подрыхтоваться Вероника Орлова и Ольга Кицко. А вам... Не важно. Меняем порядок. Так. Куча микрофонов. Поважане спедарство, да. Светлана. Ольга. Светлана. Я по-русски. Хорошо. В прошлом году мы представляли вдвоем мастер-класс о том, как организовать групповую работу. А в этом году представляем втроем мастер-класс о том, как организовать парную работу. Неужели у нас это получится сделать втроем? Поговорить о парной работе? Не сомневаюсь. Поэтому тема нашего мастер-класса – пора по парам. Все правильно. Так. А Светлана? А я просто ищу пару. Но на самом деле наш мастер-класс можно назвать «Тропинками малой родины». Да. Да. Ищу пару было у Светланы. Вы поняли? Неважно. Много раздатки у нас, поэтому приходите, мы вас ждем. Раздатки очень много. И найдете Светлану пару, мы узнаем сегодня на мастер-классе. Услышали? Дякую великий. Вероника Орлова, Ольга Кицко. Вы сами обвестите тему, а подрыхтоваться Наталья Чаркес. Добрый день, уважаемые присутствующие. Разрешите представиться. Я учитель-методист английского языка из средней школы номер 14 города Мозыря. Орлова Вероника, для своих клубника. Ну а вот это Оля, железная воля, замдиректора по учебной работе из Новополоцка, которая вечно опаздывает. Сегодня мы пригласим вас к себе на мастер-класс и предлагаем вам, так как мы его назвали «В одно ухо влетает, в другое...» Нет, не вылетает. Или «Как не утонуть в море информации и стать эффективным учителем для современных детей». Сегодня вы узнаете, что такое кошелек Миллера. Не путайте с Мюллером из «17 мгновений весны». Попробуйте избавиться от прескивю. Также мы научим вас, как запомнить лица и имена всех присутствующих в этой аудитории. Ну и, конечно, проверить на своем опыте, что то, что в одно ухо влетает, никуда не улетает. Добро пожаловать! Дякую, Вероника. Наталья Чаркес, створить сайт «Гэта просто», подрыхтоваться Светлана Компанеец. Коллеги, я думаю, вы встречались с такой проблемой, с которой встречалась я. Когда нужно создать какой-то электронный ресурс, идешь консультироваться к учителю информатики, да простят меня информатики, присутствующие здесь, и обычно ситуация развивается по 2 вариантам. Первый вариант – за тебя что-то делают, и ты не понимаешь, как это, и потом опять идешь и просишь кого-то. Второй раз тебе начинают объяснять так сложно, что ты понимаешь, что ты ничего не понимаешь. Я решила, что нужно все начинать самой, копаться, и все очень просто оказывается. Если кто-то хочет с нуля построить сайт образовательный, у меня их уже 4, по шаблону, который есть в интернете, пожалуйста, прошу ко мне. Если кто-то будет присутствовать, но не научится, с меня пицца. Спасибо. Дякую великий.
Да. Святлана Кампаней, стратегія актыўнай ацэнкі пры вывучэнні лірычных твораў на уроках беларускай літаратуры. Трошку я змяніла свой Так, мастер-класс. хорошо, скажите, а Юля Некрыш падрыхтавацца? Я хочу сказать об тым, что каб чалавека наведвалі хорошие ідэі, неабходна звяртацца да мастацтва. Літаратура – гэта своеасаблівы від мастацтва, а тэорыя літаратуры – гэта ключик, які дапаможа адкрыць гэтыя таямніцы. Калі вы хочаце навучыць гэтаму дзяцей і пагаварыць пра гэта самі, то тады вам да мяне тэорыя літаратуры і рэалізацыя ў школьнай праграме на матэрыяле лірычных твораў. Дякую. Ага, пачакайце, запішам гэтай, да. Запішам новую тэму. Бачыце, як выгадна мець не канферэнцыю. Юля Некрыш, падрыхтавацца Вольга Жыткая. Прывітанне, калегі. Рада тут прысутнічаць разам з вами. Хочу сказаць, што падрыхтавала невялікую прэзентацыю кнігі, якую атрымалася зрабіць разам з вучнямі 6 класаў. Тэма эдкампа супрацоўніцтва. Я буду распавядаць пра удалую спробу супрацоўніцтва маіх 6класнікаў з кампаніяй Еўраопці, Еўрагандаль, як вы ўсе ведаеце. І ў выніку, маючы ў руках вось гэта, тых, хто мае дзяцей, ведаюць, што гэта такое, да? Пабываўшы на курсах у Аллы. Атрымайце, калі ласка. У Аллы Міхеевай. Дзякуй, Алла, я вас бачу, атрымаўшы вось гэта у падарунак і арганізаваўшы цудоўную камандную работу, папрацаваўшы некалькі дзён, кампанія Еўрагандаль 10-тысячным тыражом выдала работу маіх вучняў на беларускай мове. Мы гэта зрабілі. Прыходзьце, раскажу, як. Дзякуй, Юля. Вольга Жыткая, актыўная ацэнка ў дзейнасці класнага кіраўніка, падрыхтавацца Леонид Шафарэвіч. Вітаю, шановное спадарства. Я настаўнік біялогіі, працую па актыўнай ацэнкі, але я вырашыла зрабіць нешта такі сінтэз, як можна актыўную ацэнку прымяніць у працы класнага кіраўніка. Я класны кіраўнік 7 класа. Тут я пачула і яшчэ раз удасканалілась у актуальнасці маёй працы, што вучні не ўмеюць ставіць мэты, не толькі навучальныя мэты. На уроках мы гэта іх вучым рабіць, а вось жыццёвыя мэты і як іх дасягнуць. Гэта патрабаванні сучаснасці, і я буду рада, калі мой опыт паможа вам таксама ў класным кіраўніцтве. Дзякуй. Леонид Шафарэвіч. Добрый день всем. Я уже несколько лет занимаюсь сетевыми проектами, и в этом году решил совместить технологию сетевых проектов с технологией EduScrum. Кто не знает, что это такое, прошу, приходите на мастер-класс, порисуем, изучим технологию и узнаем о сетевых проектах. Приглашаю. Дякую, Лёня. Наташа Катченко, падрыхтавацца Алена Ананчика. Наташа, только скажи... Да. Вітаю, шановныя калегі. Напэўна, многія з нас, з вас прысутнічаючых тут, сутыкаліся з такой праблемай, асабліва класныя кіраўнікі. Калі дырэктар за 15 хвілін да пачатку класнай гадзіны кажа: «Тамара Петровна, я к вам сегодня прихожу на классный час». А вы кажете: «Ну, конечно, Марья Ивановна, приходите». И дрожащими руками вы открываете свой план по выховавчай работе и бачите, что у вас там нешта по патриотичному выхованию, типа идеологичному выхованию. И мой мастер-класс называется «Сапраўдны патрыятызм ці лайфхаки для класнага кіраўніка». Я подзялюся сакрэтамі з вами, як можна якасна прыгатаваць такую класную гадзіну ці інфармацыйную гадзіну, каб дзеці разумелі самі, што мы на самой справе можам ганарыцца сваёй краінай, а не таму, што так прапісана ў плане выхаваўчай работы. Дзякуй. Дзякуй, Наташа. Алена Ананчикова, подрыхтоваться Алла Лазицкая. Ага. Здравствуйте, уважаемые коллеги. Если я сейчас вам предложу задуматься, а какие у вас возникают ассоциации, когда мы говорим о сотрудничестве в школе? Ну, поднимите руку, кто подумал о сотрудничестве учеников. А кто подумал о сотрудничестве учителей?
Вот сегодня я вам предлагаю прийти ко мне на мастер-класс, на котором вы познакомитесь с некоторыми и бизнес-технологиями, и обычными образовательными технологиями по организации сотрудничества, как сделать открытый урок безопасным для учителя, который его дает, и продуктивным для всех, кто будет на нем присутствовать. Приходите, я буду рада вас видеть. Дякую вялікі. Алла Лазіцкая, падрыхтавацца Вольга Краўченка. Не? Сёння шмат казалі пра медыаадукацыю, і я па-чэснаму вельмі шчыра кажу, што я хацела б наведаць усе майстар-класы, якія звязаныя з медыаадукацыяй, а сама прапаную майстар-клас на тэму, як сфарміраваць даследчыя кампетэнцыі сродкамі медыаадукацыі. Так. Ольга Краўченко, поглядите, правильно, чем помогут секреты... Да, чем помогут секреты Серафини на современном уроке? Ваня Песенко, подрыхтоваться. Ага. Уважаемые коллеги, знаете ли, что такое фидбэк? Знаете. Отлично. Тогда я приглашаю к себе на мастер-класс. Так как вы узнаете секреты итальянского архитектора и проектировщика Луиджи Серафини, который написал книгу, которую никто не прочитал, а мы с вами попробуем ее прочитать. При этом узнаем, как на уроке можно использовать покерфейс, миксер, эмодзи. Все задумались, вспоминаем, что это такое. И танцующих или пляшущих человечков. Приглашаю. Дякую вялікі. Иван Песенко. Презентация «Как создать киноклуб». Подрыхтоваться Светлана Иванюшина. Еще раз всем здравствуйте. С вашего разрешения буду на русском языке сейчас. На самом деле, даже тема была заявлена такая, но сегодня, наверное, настало то время, когда уже 5 лет я провожу киноклубы, я пытаюсь сагитировать всех людей на разных уровнях, начиная с того, что я приезжал уже в другие школы, рассказывал, как я провожу киноклуб. А вот сегодня я хотел бы даже больше поговорить о том, что такой главный ключевой вопрос, который прозвучит, что кино может навредить детям. Если вы со мной согласны, если вы со мной тем более не согласны, то приходите на мастер-класс, и мы с вами порассуждаем о том, может ли кино навредить современным детям. Спасибо за внимание. Дякую. Светлана Иванюшина. Обвестите сами назву своего класса. Подрыхтоваться Алла Михеева. Добрый день. Я знову попрошу вас символизировать руками. Калі ласка, кто лічыць, что наши дети усе цікаўныя, любопытные, поднимите одну руку. Не опускайте. А хто лічыць, что у настаўніка заўсёды есть час, каб гэтую цікаўнасць реализовать? Поднимите другую руку. У кого поднятые 2 руки, попляскайте у далоні. Нас шмат, але не усе. А вось я на сваім мастер-классу смогу вам показать, что можно знайсці час на тое, каб цікаўнасць дзяцей развивать. Скажите, что у меня в руках? Пластилин. Калі яго трошечку скамячыць, атрымаецца шарик. Як вы думаете, что я хочу зляпіць? Колобка. Насамрэч я хочу зляпіць колобка. Колобок — это такі маленькі даследчык, даследаванне якога закончылася вельмі сумна. А мы з вами паспрабуем на маім майстар-класе даследчую працу колобка зрабіць вясёлай. Хто хоча, прыходзьце. Дякую. Алла Михеева. Калі ласка. Приветствую вас и приглашаю в экспедицию на поиски сокровищ. Мой мастер-класс будет интересен тем и, может быть, полезен, кто ценность видит в включенном обучении. Хочу поблагодарить организаторам и вдохновителей нашей встречи за тему сотрудничества, потому что именно это вдохновило меня и мою команду на такое изобретение тренажера по отработке навыков сотрудничества. Верите? Верите? И правильно делаете, потому что я сама не знаю, будет ли он работать. На мастер-классе мы потренируемся и испытаем его. И, конечно же, я думаю, что надо нам поверить в том, что сокровища мира достаются тому, кто умеет их разглядеть. Но мало глядеть, важно видеть. Мой мастер-класс в поисках сокровищ.
Дзякуй вялікі, Алла. Скажите, калі ласка, Василий Малиновский ёсць ці не? Просто еще не адзначена было. Так, нема. Александр Черкас. Ты калі ласка? Это без голосования. Усім вітання, я з України. На своєму майстер-класі буду говорити про цькування, булінг серед учителів та учнів і учениць в освітньому середовищі. Кому знайома ця тема, а я впевнений, що знайома вона кожному, адже кожен із нас протягом свого життя або був свідком насильства, або був тим, хто чинить насильство, або був жертвою насильства. Тому приходьте, буде цікаво, трішки, можливо, навіть весело. І ще ви зможете почути ексклюзивні історії про цькування від моїх учнів. Ласкаво прошу. Дякую вялікі. Що ж зрозуміло, так? Конечно, так. Так, скажите, калі ласка, ці ёсць Інеса Зубриліна? Іна пазней. Добра. Тады, ведаеце, Тацяна і Сергей Фадзіны, яны заявілі майстар-клас. На жаль, Сергей захварэў. Таму, Тацяна, я прашу представіць, просто два слова сказаць пра курс, не пра майстар-клас, а пра курс, які вы зрабілі. Просто, ну, як бы, на не канференція, маю права. Дякую. Я ще раз прошу пробачення у тих, хто підійшов і вже записувався на наш майстер-клас, якого, на жаль, сьогодні і завтра не буде по той темі, якої заявлялися. Якщо вельми буде велике жадання нешта поглядіти мої наставницькі фішки, які я пощу у Фейсбуку, ну, я змогу нешта провести, нешта вам показати. Але давайте дадим шанс іншим наставникам так само. Гэта буде добра нагода зустріцца з вами яшчэ раз у наступным мерапрыемстве і провести тое, что мы планировали. Хотела бы трохи пару слов сказать про свой курс, який мы с Сергеем зрабілі для подлеткаў по фарміраванню медыакампетэнцыі, медыаграмотнасці. Гэта бачу, чую, разумею. Ён ёсць на платформе Canvas. Там уже зарэгістраваліся і нават прайшлі некаторыя вучні курс. Першая скончыла некая Дар'я са Смаргоні. Можа, тут ёсць настаўнік, чыя гэта вучаніца. Яна была першая. Вось, ужо бачыла, што гэты курс таксама рэкламуецца ў Акадэміі украінскай прэсы. Таму я запрашаю вашых вучняў, вашых падлеткаў да нас да курса. Таксама нам будзе вельмі прыемна бачыць і вас таксама. Там будзе 3 модулі. Першы модуль пра фейк, факт, як аналізаваць навіны і іншую інфармацыю. Другі модуль – гэта модуль, які прысвечаны як быць адказным за свой контент. Гэта будзе аўтарскія правы і гэтак далей. А трэці модуль, так як кожны наш вучань лічыць сябе вялікім блогерам, але ён не несе адказнасць за тое, што ён шэрыць і што ён посціць. Там мы вучым, даем цікавыя сервісы, спасылкі на розныя сайты, і таксама, каб іх контент быў якасны і пісьменны. Таму запрашаем вас і вашых вучняў, шукайце нас на Фейсбуку. Ну, вы ведаеце дзе. Все, дзякуй за увагу. Дзякуй вялікі. Скажыце, тут вот ёсць яшчэ цэлый пачак тых, хто заявіў свае прэзентацыі, але паставілі, што гэта будзе постэрная сесія. Можа, я памылілася. Хто яшчэ хоча, калі ласка? Калі ласка. Вітаю, паважанае спадарства, горад Бяроза, Брэская вобласць, іх вітаю. Бачыла тут сваю Брэскую вобласць. Скажыце, ці любіце вы эдкамп, як люблю яго я? Канешне, все любят. Я думаю, што прыйшоў час стварыць прысвечаны эдкампу лэп-бук. Таму запрашаю вас сумесна в супрацоўніцтве стварыць інтэрактыўную папку, якую мы зможам папоўніць матэрыялам гэтага форума. Калі ласка, спадарства. Можа, яшчэ хтосьці? Калі ласка. Галіна Рудзіч, там будзе напісана лэп-бук, а вы ўжо самі зразумееце, пра што. Вы скажыце, хто вы? Базар прозвішча. Наталя Базар, настаўніца пачатковых класаў.
Хто хоче даведацца, як запаліць вочы цікавасці ў юнага даследчыка, таго запрашаю на майстар-клас да мяне. І ў межах майстар-класу пакажу, як мы з дзеткамі шукаем тэму для нашых будучых даследаванняў. Буду рада бачыць. Запишите, да. Яшчэ хто-нибудь? Яшчэ хто-нибудь? 3, 2, апошні шанец. Продано. Все, значит, мы все гэтыя вывешиваем для голосования. Просьба пойти на каву перапынак на першы паверх, там проголосовать и не спазняться на сессию РОСа, якая будет тут. Сябры, для галасавання мы выдадзім стікеры, у кожнага будзе па 3 стікера. Калі ласка, звяртайцеся да валантэраў, ці яны самі вас знойдуць. Дзякуй.